На телеканале МКТВ Новины «Час мясцовый». Я Татьяна Абрамович. Вітаю вас. Глядзіце сёння ў выпуску. Развіццё раённых цэнтраў і стварэнне індустрыяльных паркаў. Перспектывы развіцця Мінскай вобласці вызначаны падчас сустрэчы дэлегатаў 6-го ўсебеларускага народнага сходу. Дапамагаць і моладзі, і пенсіянерам. Праблемы рынка працы Маладзечанскага раёна абмеркавалі прадстаўнікі ўлады, кіраўнікі прамысловых прадпрыемстваў горада і прадпрымальнікі. Уся справа ў капелюшы. У Мінскім абласным краязнаўчым музеі працуе выстава галаўных убораў. Ставіць і вырашаць амбіцыйныя задачы. Перспектывы сацыяльна-эканамічнага развіцця сталічнай вобласці на бліжэйшыя 5 гадоў прадставіў першы намеснік старшыні мінскага аблвыканкама Сяргей Ляўковіч. Абмеркаванне адбылося ў Барысаве падчас сустрэчы дэлегатаў 6-го ўсебеларускага народнага сходу ад Мінскай вобласці. На форуме прысутнічалі каля 300 удзельнікаў. Урад прадставіў праект праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі. Былі агучаны вынікі работы дыялогавых пляцовак, якія праводзіліся ва ўсіх раёнах. Сталічная вобласць за мінулыя гады дасягнула станоўчых паказчыкаў. Так, за 5 гадоў аб'ём валавога рэгіянальнага прадукту павялічыўся больш чым на 11%. Гэты паказчык самы высокі сярод усіх рэгіёнаў краіны. Тэмп росту прадукцыі прамысловасці склаў 122%, сельскай гаспадаркі 118%, экспарту тавараў 130%. Прошло много диалоговых площадок. Прошли рабочие встречи в коллективах, где люди обсуждали различную тематику, различные направления развития и предприятия, и региона, и в целом области. То, что касается приоритетов, они определены, и они уже озвучены. Это интеллектуальная страна, это государство, партнер, это счастливая семья. У рэгіёне будуць стымуляваць развіццё гарадоў з колькасцю насельніцтва звыш 80 тысяч чалавек. Таксама удзельнікі сустрэчы звярнулі ўвагу, што неабходна павышаць узровень і якасць жыцця сельскага насельніцтва. Падчас сустрэчы агучылі планы па размяшчэнні індустрыяльных паркаў на тэрыторыі 8 раёнаў вобласці, у тым ліку Маладзечанскага. Гэты крок дазволіць перанесці прамысловыя прадпрыемствы са сталіцы і стварыць высокатэхналагічныя прамысловыя вытворчасці ў малых і сярэдніх гарадах. Одной из сфер, которые могут дать толчок развития этих регионов, которые отдаленные от столицы, это сельское хозяйство, это туризм. Мы уделяем огромное внимание в этих регионах строительству транспортной, логистической инфраструктуры, увеличиваются заработные платы наших тружеников сельского хозяйства, строится жилье, немаловажный аспект, и в регионах, которые имеют сельский уклад, и пытаемся вот этот сельский уклад жизни сопоставить с городским через строительство объектов социальной инфраструктуры. Нагадаем, усебеларускі народны сход адбудзецца ў Мінску 11-12 лютага. Агульная колькасць удзельнікаў і запрошаных складае 2700 чалавек. Маладзечанскі раён прадставіць 24 дэлегаты. Дапамагаць і моладзі, і пенсіянерам. Праблемы рынка працы Маладзечанскага раёна ў сучасных сацыяльна-эканамічных умовах, а таксама шляхі зніжэння напружанасці абмяркоўвалі на дыскусійнай пляцоўцы прадстаўнікі ўлады, дэпутаты, кіраўнікі прамысловых прадпрыемстваў, прадпрымальнікі. Тэму працягне наш корэспандэнт. Дзяржаўная праграма «Рынок працы і садзейнічання занятасці насельніцтва ў 2021-2025 годах» ужо прынята. Некаторыя палажэнні перайшлі з папярэдняга дакумента, некаторыя скасавалі ці запісалі ў новай рэдакцыі. Спецыялісты ўсіх службаў будуць вырашаць дзве галоўныя задачы – стымуляваць эканамічна актыўнае насельніцтва і прыцягваць да працы працаздольнае неактыўнае. Разам з тым, змены ў самім рынку працы таксама не застануцца нязменнымі. По расчетам экспертов, в 2021-2025 году ситуация на рынке труда будет формироваться в условиях дальнейшего перераспределения рабочей силы между отраслями экономики. Будет наблюдаться сокращение численности работников в промышленности и сельском хозяйстве. Данная тенденция обуславливается тем, что промышленности производит постоянная модернизация производства, внедрение ресурсосберегающих технологий, рост производительности труда и то и сокращение избыточной занятости наших граждан. Более высокие темпы сокращения уровня занятости в сельском хозяйстве обусловлены уменьшением количества людей, которые живут в сельской местности, которые желают работать в сельской местности. Что
тычыцца нашага раёна, то сітуацыя з працаўладкаваннем не такая напружаная, як была яшчэ 5-6 год таму. Разам з тым, многія жыхары ездзяць на работу ў Мінск, а з другога боку наймальнікі прапановваюць аналагічныя вакансіі ў Маладзішне і доўга не могуць іх закрыць. Мясцовая служба занятасці сёння можа падрыхтаваць спецыялістаў непасрэдна пад заказ прадпрыемства. Вядзецца актыўная работа з неабароненымі катэгорыямі грамадзян на рынку працы, інвалідамі, моладдзю, мнагадзетнымі. Створана і пастаянна абнаўляецца электронная база вакансій, і таму многія кліенты адсочваюць інфармацыю, нават не заходзячы ў кабінеты спецыялістаў. На сегодня портрет безработного, в общем-то, кардинально изменился. У нас более 53% на сегодня это женщины. К сожалению, увеличился удельный вес молодежи, которая обращается по вопросам занятости. Так, если в среднем по всем годам удельный вес где-то был на уровне 19-20%, то на сегодня это порядка 28%. Значит, на сегодня имеют общее базовое, общее среднее профессионально-техническое образование более 80% состоящих на учете. Уменьшилось количество состоящих на учете из числа длительных неработающих. Средняя продолжительность безработицы на сегодняшний день составляет порядка 2 месяцев, а средняя продолжительность поиска работы – это 1,3 месяца. То есть, конечно, нельзя не заметить, что какая-то динамика на рынке труда наметилась, достаточно положительная. Органы ўлады таксама будуць падтрымліваць і ствараць умовы для фарміравання прадпрымальніцкага асяроддзя і разняволення дзелавой ініцыятывы грамадзян. Прыкладна трэць удзельнай вагі плацяжоў у бюджэт нашага раёна забяспечвае штогод менавіта малы і сярэдні бізнес. Активно у нас идет государственная регистрация субъектов хозяйствования. За 2020 год зарегистрировано 517 индивидуальных предпринимателей и 95 юридических лиц – это субъекты МСП. В 2019 году это было 596 индивидуальных предпринимателей и 89 юридических лиц. За 2020 год прирост субъектов малого и среднего предпринимательства увеличился на 274 субъекта. Прадстаўнікі прадпрыемстваў выказалі заўвагі наконт прафарыентацыі ў школах, калі настаўнікі настройваюць выпускнікоў выключна на атрыманне вышэйшай адукацыі, нестыковак у дзеючым заканадаўстве, цяжкасцямі пры прыёме на работу грамадзян, якія злоўжываюць спіртным ці вярнуліся з месцаў пазбаўлення волі. Усе гэтыя моманты былі ўзяты на заметку, каб у будучым выпрацаваць аптымальныя рашэнні. Алла Маркілова, Алексей Андрэеўскі, МКТВ. У Беларусі часова пашырылі спіс лекаў, якія прадаюцца без рэцэпту. У спісе з'явіліся прэпараты для лячэння шэрагу сардэчна-сасудзістых захворванняў, цукровага дыябету, захворвання шчытападобнай залозы, гарманальныя прэпараты для лячэння носа і вачэй. Гэта звязана з тым, што дадзеныя лекі найбольш часта ўжываюцца ў пажылых пацыентаў, якія маюць хранічныя захворванні. Дадзеная катэгорыя насельніцтва ўваходзіць у групу рызыкі і найбольш успрымальная да заражэння каранавірусам. Цяпер пажылым не прыйдзецца наведваць паліклінікі для атрымання рэцэпту, бо ёсць магчымасць набыць многія прэпараты за поўны кошт без яго. Такая мера ўводзіцца часова на перыяд распаўсюджвання інфекцыі COVID-19, паведамляе Міністэрства аховы здароўя Рэспублікі Беларусь. У Мінскай вобласці колькасць індывідуальных прадпрымальнікаў за год вырасла амаль на 7%, і на 1 студзеня 2021 года складае больш за 41 тысячу. За 2020 год яны ўнеслі ў бюджэт амаль 95 мільёнаў рублёў падаткаў і іншых плацяжоў, што на 9% больш, чым за 2019. Больш за 70% прадпрымальнікаў сталічнай вобласці карыстаюцца спрошчанай сістэмай падаткаабкладання. Таксама штогод расце колькасць самазанятых грамадзян, якім для ажыццяўлення сваёй дзейнасці не патрабуецца рэгістрацыя ў якасці індывідуальных прадпрымальнікаў. Небяспечныя пасткі. У зімовы перыяд дзеці могуць атрымаць траўмы не толькі на галалёдзе ці падчас катання на тюбінгах. Патэнцыяльную пагрозу жыццю і здароўю школьнікаў і малышоў нясуць каналізацыйныя ці вадаправодныя люкі. У Беларусі кожны год адбываюцца здарэнні, калі ў незакрытыя калодзежы правальваюцца людзі ці машыны. Таму спецыялісты энергагазінспекцыі раяць бацькам не пакідаць дзяцей без нагляду і абавязкова расказаць ім пра асноўныя правілы паводзін па-за сценамі кватэры.
Дети, они играют на улице, и для них это просто игра, и даже если где-то видят какие-то открытые люки, они могут туда спуститься. Нельзя залазить в какие-то открытые люки, нельзя снимать или разрушать какие-то ограждения, которыми огорожено, нельзя спускаться в ямы. Если где-то они увидят какое-то парение или увидят, что где-то открыт люк, то сказать им, чтобы они сообщали это либо каким-то прохожим, которые проходят рядом, чтобы они, соответственно, сообщили в этой специализированной службе, либо, придя домой, сообщали это все родителям, которые потом тоже, соответственно, передали бы это в какие-то специализированные службы. Стань прыкметней у цемры. Под таким дэвізам у Маладзечынскім раёне правялі конкурс дзіцячых малюнкаў. Ініцыятарам выступіла Дзяржаўтаінспекцыя пры падтрымцы ўпраўлення па адукацыі райвыканкама і грамадскага аб'яднання «Футбалайф». Больш падрабязна ў нашым сюжэце. Удзельнікамі конкурсу сталі 10 школьнікаў ва ўзросце ад 6 до 12 гадоў з 5 адукацыйных устаноў горада і раёна. Творчы праект таксама даў магчымасць заявіць пра сябе выхаванцам дзіцячых дамоў, школ-інтэрнатаў і дзецям з прыёмных сем'яў. У малюнках школьнікі адлюстроўвалі сваё бачанне тэмы бяспечных паводзін на дарогах. На дапамогу прыйшлі фарбы і каляровыя алоўкі. Самымі папулярнымі тэмамі малюнкаў сталі флікеры і правілы пераходу праезнай часткі. Пераможцам конкурсу стала трэцякласніца Хажоўскай сярэдняй школы Ганна Батова. Я решила нарисовать этот рисунок, потому что много людей сейчас попадают в аварии, и если ходить без фликеров, то машина может не увидеть человека и случится когда-нибудь авария. Другое месца у Валерыі Бажэлка, вучаніцы сярэдняй школы номер 11 города Маладзечна. Трэцяе у Валерыі Куликовой з гарадоцкага вучебно-педагогічнага комплексу «Дзіцячы сад. Базовая школа». Нам говорили в школе, и родители говорят, то, что надо аккуратно переходить дорогу, смотреть по сторонам. Когда половину дороги сначала смотришь влево, потом, когда уже вторую половину, то вправо смотришь. Я нарисовала тут дома, машины, и это дети переходят дорогу, и машина уступает им дорогу. Еще надо, чтобы всегда были фликеры, чтобы было заметно. Прыз глядацкіх сімпатый, а дакладней усіх супрацоўнікаў аддзела ДАІ заваяваў малюнак першакласніка Артёма Ількевіча з Хажоўскай сярэдняй школы. Усе удзельнікі конкурсу атрымалі каштоўныя падарункі. Эта встреча дала возможность не только наградить детей за их участие в данном конкурсе, но также еще раз напомнить о правилах поведения на дороге, о дорожной безопасности, о профилактике детского дорожно-транспортного травматизма. Ведаць правілы дарожнага руху трэба з самага ранняга ўзросту, упэўненыя супрацоўнікі ДАІ. А творчы конкурс дае магчымасць яшчэ раз нагадаць пра дарожную бяспеку і прафілактыку дзіцячага дарожна-транспартнага траўматызму. Уся справа ў капелюшы. У Мінскім абласным краязнаўчым музеі працуе выстава, на якой можна зрабіць экскурс у гісторыю галаўных убораў. Што было модным у нашых продкаў і як змяніліся фасоны шапак і хустак у рэпартажы нашага карэспандэнта. У кожнага саслоўя на Беларусі, як, дарэчы, і ва ўсім свеце, складвалася свая мода на адзенне і галаўныя ўборы ў тым ліку. Сяляне кіраваліся ў першую чаргу практыцызмам, і таму саламяныя капелюшы і фуражкі-картузы павінны былі засцерагаць іх уладальнікаў ад сонца. На зіму вяскоўцы стараліся мець шапку-аблавуху з аўчыны ці футра ляснога звера. А вось жаночыя галаўныя ўборы мелі яшчэ важнае сацыяльнае і абрадавае значэнне. Па іх выгляду вызначалі сямейнае і матэрыяльнае становішча, а нярэдка і ўзрост гаспадыні. Тая ж вясельная намітка нярэдка захоўвалася жанчынай усё жыццё і апраналася на яе пры адыходзе ў іншы свет. По традиции замужняя женщина не могла выйти на улицу простоволосой, а обязательно надевала на голову чепец, поверх которого завязывала намитку. Это длинное полотно льняное, обязательно украшенное скромно, но с вышивкой по краю, либо еще могла иметь налобничек. Головной убор, такой вариант, носился, конечно же, летом, а зимой повязывался более теплый платок.
Сапраўдны пік папулярнасці менавіта капелюшоў прыйшоўся на 19 стагоддзя. Фасонаў іх было вялікае мноства, і гэты аксесуар указваў на перавагу інтарэсаў яго ўладальнікаў у ваеннай і палітычнай сферы, культуры, становішча ў грамадстве. Капялюшыкі не толькі дапаўнялі туалет дамы, але сталі яго галаўным упрыгожаннем. Прыдумваліся фасоны для балю, звычайнага абеду, выезду на прыроду. Капялюшных спраўмайстры ніколі без работы не заставаліся не толькі ў сталіцы, але і ў невялікіх провинцийных городах. Вот такой вот капор надевала на себя молодая девушка и красовалась в нем на прогулке, завязывая под бороду вот такие красивые ленты, банты. А вот мужчине можно предложить такой цилиндр, который сопровождал свою прекрасную даму. Но в связи с тем, что в XIX веке шляпки могли быть совершенно разных фасонов и даже очень сложных, вплетенных вместе с прической, появляется новый вариант в этикете, что дама могла не снимать свой головной убор и оставаться в помещении в шляпе. Кожная гістарычная эпоха часам кардынальна мяняла не толькі накірункі развіцця грамадства, але і тую ж моду. Калі ў напружаныя гады першых пяцігодак і ў акадэміка, і ў калгасніка была кепка, паказваць свой сапраўдны сацыяльны статус тады рызыкавалі не ўсе, то пасля вайны, недзе ў 60-тыя, асартымент і адзення, і аксесуараў да яго стаў больш разнастайным. Знакавым галаўным уборам номенклатуры былі легендарныя пыжыкавыя вушанкі. И до сих пор многие не знают, что это за зверь такой пыжик вообще был. А это был мех северного оленя до полугодовалого возраста. И купить такую шапку было просто невозможно, потому что ее давали в партийном распределителе. То есть получали эти шапки только партийные работники, причем даже очень высшего звена. Например, первый секретарь обкома, конечно же, имел такую шапку. Ну а после, когда северного оленя занесли в Красную книгу, стали защищать, то вообще перестали его использовать для изготовления шапок, а вместо пыжика стали делать андатровые шапки. Многія, глянуўшы на спартыўныя шапкі, пеўнікі, дзіцячыя шлемы, узгадаюць перыяд 80-х гадоў. Тады ж хусткі сталі саступаць месца шапкам і берэтам, а вязаннем займаліся многія непасрэдна ў рабочы час, асабліва ў канторах і шматлікіх навукова-даследчых інстытутах. А што модна сёння? Адназначнага адказу няма. Вельмі рэдка сустрэнеш на вуліцы ў людзей у норкавых ці пясцовых галаўных уборах, а вось берэты з моды практычна ніколі не выходзілі. Вязаныя жаночыя шапкі таксама ёсць у гардаробе кожнай сям'і. Галоўнае, каб было практычна, цёпла і прыгожа. А многія модніцы заказваюць у атэлье капелюшы па ўласных фасонах ці падгледжаных у інтэрнэце. Ну што ж, быць прыгожай і атрымліваць кампліменты на код свайго вобразу, пра гэта мараць усе жанчыны ва ўсе часы, незалежна ад эпох і змен у грамадстве. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Хоккейны клуб «Дынамо Маладзечна» з мінімальным лікам прайграў у мінскай юнасці. Хатні матч у суботу ў лядовым палацы завяршыўся з лікам 0-1 на карысць гасцей. Упартая барацьба. Так коротка можна ахарактарызаваць гульню. Абедзве каманды паспяхова спраўляліся з абаронай сваіх варот. Высокую адзнаку атрымала гульня абодвух брамнікаў – Мікіты Талапіла і Сергея Бальшакова. У другім перыядзе дынамаўцы забілі шайбу ў вароты суперніка, але пасля відэапрагляду суддзі яе не залічылі. Ход гульні вырашыўся ў лічаныя секунды да заканчэння асноўнага часу. Хакеіст юнасці Михаил Стефанович нанёс удар па варотах маладзечанцаў. Галкіпер адбіў шайбу, але не зафіксаваў яе. Пачалася актыўная барацьба, у выніку якой шайба ўсё-такі уляцела ў вароты маладзечанцаў. Наперадзе ў дынамаўцаў 3 дамашнія матчы. 2 лютага каманда згуляе са жлобінскім металургам, 4 лютага з хакейным клубам Магілёў, а 6 лютага з аржанскім лакаматывам. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень. Вы можете сачыць за навінамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы ВКонтакте, Аднакласніках і Інстаграм, а таксама ў нашым Тэлеграм-канале. А я з вамі развітаюся. Усяго добрага. Да сустрэчы.